Звычайна, калі гаворка ідзе пра праграмаванне і ўвогуле распрацоўку, існуе такое камфортнае чаканне абсалютнай дакладнасці. Гэта як у медыцыне, так? Калі чалавек ламае руку, рэнтген паказвае выразную белую лінію пералому. Дакладна. Доктар проста глядзіць на здымак, паказвае пальцам і кажа, мовляў, вось яно, вось тут праблема. Вось менавіта. І ў традыцыйным напісанні кода ўсё працуе амаль гэтых жа. Ёсць памылка сінтаксісу ў нейкім 42-м радку, кампілятар спыняе працу, выдае чырвоны тэкст і ўсё адразу становіцца зразумела. Але як толькі мы робім крок у свет сучасных памочнікаў на базе штучнага інтэлекту, гэты уяўны рэнтген раптам ламаецца. Ландшафт распрацоўкі становіцца вельмі каламутным. Ага, бо сучаснасць І можа згенераваць 500 радкоў кода за секунду. І гэты код выглядае ідэальна, ён без праблем кампілюецца, не выдае памылак, але пры гэтым робіць зусім не тое, што ад яго патрабавалі. Або, што яшчэ горш, ціха выдаляе патрэбныя даныя. І гэта сапраўды праблема. Таму сёння ў рамках нашага чаргавога глыбокага разбору для DataZen AI подкаст мы даследуем вельмі парадаксальную ідэю. Што калі ў эру штучнага інтэлекту сам код больш не з'яўляецца галоўным артэфактам распрацоўкі? Гучыць правакацыйна. То бок, што калі нам трэба радыкальна змяніць падход і зрабіць адзінай крыніцай праўды менавіта спецыфікацыі. Гэта канцэпт вядомы як Spec-Driven Development або скарочана SDD. І сёння мы разбярем, ці гэта чарговы хайп, ці рэальная будучыня. Каб зразумець маштаб гэтай змены, трэба спачатку разабрацца ў тым, як большасць, выкарыстоўвае штучны інтэлект для праграмавання прама цяпер. З'явіўся нават такі тэрмін вайб-кодзінг, ці інтуітыўнае праграмаванне. Вайб-кодзінг. Гучыць як нешта вельмі моднае, але, ведаеце, неяк ненадзейна. Так і ёсць. Сутнасць у тым, што чалавек проста піша ў чат нешта накшталт «Ствары мне клон вядомай сацыяльнай сеткі, але толькі для ўладальнікаў катоў». Ішы такі без праблем трымайце. Але ж гэта падобна на тое, каб прыйсці да будаўніка, даць агульную ідэю і сказаць «пабудуй дом», а ўсе дэталі прыдумаеш сам у працэсе. Абсалютна дакладнае параўнанне. Для простых прататыпаў ціхакатонаў это працуе выдатна, бо дазваляе хутка ўбачыць вынік. Але пры стварэнні рэальных прадуктаў пачынаюцца сур'ёзныя праблемы. Так, ШИІ гэта ж па сутнасці проста магутны механізм прадказання наступнага слова, правда? Ён распазнае шаблоны, але зусім не ўмее чытаць думкі. Ён не разумее кантэксту бізнесу. Менавіта так. І калі ШИІ не мае дакладных інструкцый, ён пачынае самастойна запаўняць прабелы тым, што здаецца яму статыстычна імаверным. Ён можа выдумаць бібліятэкі, якіх фізычна не існуе. Бо іх назвы гучаць лагічна, так? Або ён выбірае архітэктурнае рашэнне, якое супярэчыць усёй астатняй праграме. У выніку мы атрымліваем тое, што часта называюць кодам з картачнага домка. Так. Звонку гэта сапраўды выглядае як паўнавартасны дом. Ёсць дзверы, ёсць дах. Але калі паспрабаваць адчыніць акно, увесь будынак проста абвальваецца, таму што ўнутры няма ніякай апорнай структуры. І тут узнікае лагічнае пытанне: як менавіта Spec-Driven Development вырашае гэты хаос? Рашэнне патрабуе поўнай інверсіі традыцыйнага цыкла разрацоўкі. Гістарычна склалася так, што патрэбы заўсёды былі другаснымі. Бізнес-аналітыкі пісалі тэксты, разрацоўшчыкі іх чыталі, перакладалі ў код. І з гэтага моманту код станавіўся каралём, так? А спецыфікацыя ператваралася ў непатрэбныя рыштаванні, яна хутка губіла актуальнасць і проста ляжала ў архівах. Дакладна. Але ў паходзе SDD цэнтральным элементам становіцца менавіта спецыфікацыя, а код з'яўляецца толькі яе вытворным артэфактам, то бок код абслугоўвае спецыфікацыю, а не наадварот. Пачакайце, я проста абавязкова тут умяшчацца. Калі я чую пра тое, што спецыфікацыя і дакументацыя знову становляцца галоўнымі, перад вачыма адразу паўстаюць змрочныя часы Waterfall. Часы гіганцкіх дакументаў. Так. Это ж калі каманды месяцамі сядзелі і пісалі 500-старонкавыя тамы яшчэ да таго, як быў напісаны хоць адзін радок кода. Гучыць як вяртанне да той жудаснай бюракратіі, ад якой мы ўцякалі ў Agile. Зразумелае апасенне, але не. Гэта іншае. Розніца заключаецца ў самой прыродзе сучасных спецыфікацый. У часы Waterfall дакументы пісаліся людзьмі выключна для іншых людзей. То бок, это былі проста папяровыя тэксты.
Ага, сёння ж мы гаворым пра выканальныя артефакты. Спецыфікацыя цяпер гэта не проста апісанне, это машыначытальны фармат. Яна настолькі структураваная, што AI-агенты самі здольны яе чытаць. І яны могуць аўтаматычна генераваць па ёй працоўны код. Менавіта так. Гэта мяняе всё. Калі трэба змяніць логіку, разработчык больш не ідзе вручную перепісываць файлы з кодам. Ён змяняе саму спецыфікацыю, і сістэма сама перагенерыруе часткі кода. Ого, вось гэта ўжо гучыць нашмат цікавее. Атрымляецца, мы кіруем машынай не праз руль і педалі кода, а проста задаючы каардынаты ў навігатар спецыфікацыі. Выдатная метафора. Дакумент больш не пыліцца ў архіве, ён рэальна працуе як рухавік всяго працэсу. Але тут узнікае практычнае пытанне, як менавіта ствараюцца такія машыначытальныя спецыфікацыі. Індустрыя ж ужо пачала ствараць інструменты для гэтага, і адзін з самых прыкметных – гэта GitHub SpecKit. Як ён фізічна працуе? SpecKit дзейнічае як такі вельмі строгі фреймворк праз камандны радок. Ён прымушае і чалавека, і штучны інтэлект праходзіць праз 4 жорстка ізалёваныя этапы. І ён не дазваляе пераскокваць наперад. Які першы этап? Першы этап называецца Specify, або вызначэнне намераў. На гэтым кроку апісваецца выключна бізнес-логіка і карыстальніцкі досвед. Ніякіх размоў пра базы даных ці мовы праграмавання наогул. Зразумела. То бок мы проста апісваем, што сістэма павінна дазваляць скідваць пароль праз пошту за 3 крокі. Мы фіксуем, што і навошта мы будуем. Так. І пакуль гэта не зацверджана, далей мы не ідзем. Другі этап – гэта план, або планаванне. Вось тут агент уже дазваляецца думаць про тэхналогіі. Вызначаецца архітэктура, схемы баз даных. Ага, такі тэхнічны падмурак. А трэці крок? Трэці этап – task-set, ці разбівка на задачы. Ші бярэ папярэдні план і наразае яго на вельмі дробныя мікразадачы. Кожную з іх можна выканаць незалежна ад іншых. І толькі пасля того, як усе гэтыя 3 дакументы правераны чалавекам, пачынаецца 4-й этап – реалізацыя. Абсолютно правильно. На этапе імплемент агент фізічна пачынае пісаць код па кожнай канкрэтнай мікразадачы. Ведаеце, разглядаючы гэты працэс, я звярнула ўвагу на адну геніальную дэталь у архітэктуры SpecKit. Я маю на ўвазе выкарыстанне файла канстытуцыі праекта. О, так, канстытуцыя – это вельмі магутная канцэпцыя. Гэта ж літаральна працуе як ДНК ўсёй сістэмы. ШАІ часто пакутуе на абляжаванае кантэкстнае акно. Пасля некалькіх гадзін працы ён можа проста забыцца на базавыя правіла. Дакладна, ён можа пачаць выкарыстоўваць іншую бібліятэку або выпадкова захаваць API-ключі ў адкрытым тэксце. Вось. А Канстытуцыя вырашае гэта. Это невялікі дакумент з базавымі законамі. Напрыклад, ніколі не выкарыстоўваць пэўную функцыю змеркавання ў бяспекі. І галоўнае, што гэты файл літаральна ушываецца ў кожны промпт на ўсіх 4 этапах. Агент фізічна не можа парушыць гэтыя правілы. Гэта выдатна, але тут напрошваецца відавочая крытыка. Калі уявіць, што ў існуючым праекце трэба проста памяняць колер адной кнопкі ці выправіць дробную памылку ў тэксце. Ага, разумею, куды выхіліцца. Калі для такой дробязі запускаць SpecKit, які пачне генераваць апісанне, логікі, архітэктурны план, потым мікразадачы, гэта ж стварае гару файлаў. Гэта нагадвае выкарыстанне кувалды, каб раскалоць маленькі арэх. Гэта абсалютна дакладная ацэнка. Нават самі распрацоўшчыкі прызнаюць гэты факт. Чалавек выдаткуе больш часу на чытанне гэтых дакументаў, чым на змену аднаго радка кода. Значыць, SpecKit падходзіць далёка не ўсім. Ён ідэальна падходзіць для Greenfield праектаў, гэта значыць для сістэм, якія ствараюцца з поўнага нуля, або для карпаратыўных гігантаў, дзе кошт памылкі патрабуе жорсткай бюрократіі. Але для штодзённай працы з існуючай кодавай базай, так званым Brownfield, такі працэс становіцца проста невыносным. Індустрія патрэбны быў больш лёгкі падыход. І такім адказам стаў OpenSpec. Гэта значна больш лёгкая альтэрнатыва, якая фокусуецца на ітэрацыях. Там іншыя крокі. Прапанова, план, рэалізацыя і архіванне. У чым галоўнае адрозненне ад SpecKit? Ён не патрабуе стварэння глобальнай спецыфікацыі на ўвесь прадукт. Калі трэба дадаць фічу, агент стварае лакальную прапанову, інтэгруючы яе ў існуючы кантэкст. То бок гэта такое акуратнае хірургічнае ўмяшанне. Ён дае свабоду працаваць з тым кодам, які ўжо ёсць, але прынцып застаецца спачатку дамовіцца, потым генераваць код. Менавіта. І калі паглядзець на рэальныя кейсы, гэтая папярэдняя дамоўленасць дае фантастычныя перавагі. Ёсць вельмі паказальны прыклад з кампаніі Xcapit. Што яны зрабілі?
Яны перайшлі на API-first падыход і ўкаранілі кантрактнае тэставанне на аснове спецыфікацый. Каб патлумачыць проста, гэта строгае пагадненне паміж праграмамі. Сервіс аўтарызацыі абяцае сервісу кошыка, што ID заўсёды будзе лічбай. Ага. І калі ШАІ пры ўнясенні змен пачынае выпадкова перадаваць ID як тэкст, кантрактнае тэставанне імгнавенна б'е трывогу і блакуе працэс. Дакладна. Памылка адлоўліваецца на этапе ўзгаднення спецыфікацыі, а не тады, калі гэты код трапіў да карыстаўнікаў і паклаў сервер. У выніку Xcapit скараціла час унясення змен на ўражальныя 75%. Нічога сабе! Гэта велязарная эканомія часу. Але ж тут ёсць яшчэ адзін важны аспект – псіхалогія і камунікацыя ўнутры каманды. О, так. Спецыфікацыі вырашаюць праблему непаразуменняў паміж прадукт-менеджерамі і інжынерамі. А таксама вырашаюць праблему тэхнічнага доўгу, бо большасць доўгу ў старых праектах узнікае не з-за дрэннага кода, а з-за страчанага кантэксту. Менавіта так. Калі новы распрацоўшчык глядзіць на заблутаны ўчастак коды, ён не разумее, гэта баг, які трэба выправіць, ці гэта хітры кастыль, створаны 3 гады таму. І праз гэта стары код баяцца чапаць, і праект ператвараецца ў балота, а спецыфікацыі захавоўваюць гэты кантэкст. Яны тлумачаць не толькі, што робіць сістэма, але і чаму яна пабудавана менавіта так. Але давайте паглядзім праўдзе ў вочы. Не ўсе в індустрыі захаплены ад ідэі дэталёвага планавання да напісання кода. Вядомыя інжынеры, як Кент Бек і Мартин Фаулер, выказваюць сур'ёзны скепсіс. Так, Кент Бек увогуле называе ідэю ідэальнай папярэдняй спецыфікацыі дзіўнай здагадкай, бо ў працэсе напісання кода інжынеры пастаянна вучацца і патрабаванні змяняюцца. Дакладна. Яны разумеюць, што бібліятэка не падходзіць, або база даных працуе павольна, і ўсё трэба мяняць на хаду. Гэта вельмі падобна на планаванне доўгага аўтамабільнага падарожжя. Уявіце, чалавек сядзіць дома, прамалёўвае на карце ідэальны маршрут, разлічвае час да хвіліны. Ага, прыгожы план на паперы. Але ён выязджае на трасу і выясняецца, што галоўны мост перакрыты з-за рамонту. І калі ў гэты момант слепа трымацца плана на карце, можна проста залехаць у раку ці стаяць гадзінамі ў тупіку. Выдатная аналогія. І гэта самая слабая кропка любога планавання, якая называецца дрыфтам спецыфікацый. Гэта калі дакументацыя пачынае адхіляцца ад рэальнага кода. Дык як SDD спраўляецца з такімі непрадбачанымі абставінамі, калі план немагчыма рэалізаваць? Каб вырашыць гэта, спецыфікацыя павінна ўспрымацца выключна як жывы дакумент. Ён захоўваецца ў сістэмах кантролю версіі разам з кодам. То бок, вяртаючыся да аналогіі з падарожжам, калі мы бачым закрыты мост, мы не проста едзем у аб'езд са старой картай. Абсалютна. Мы дастаём маркер і перамалёўваем саму карту. Спецыфікацыя абнаўляецца. Сістэма паведамляе агенту, маўляў, умовы змяніліся, вось новыя даныя, згенеруй новы код. Зразумела. Толькі праз такую сінхранізацыю машына і дакументацыя застаюцца адзінай крыніцай праўды. Подводзячы вынік гэтаму маштабнаму зруху, ці сапраўдзе нам патрэбнай спецыфікацыі вырушы, ці мы проста ускладняем сабе жыццё. Наш аналіз паказвае, што SDD не спрабуе замяніць праграмаванне. Яно яго структуруе. Хуткасць генерацыі кода з ШАЭ без правіл – гэта проста самы хуткі спосаб стварэння хаосу. Значыць, спецыфікацыі, якія эвалюцыянуюць разам з кодам, працуюць як ахоўныя бар'еры. Менавіта. Яны ратуюць сістэму ад галюцынацый і дазваляюць чалавеку заставацца архітэктарам, а не проста рэдактарам бесканцных палотнаў дрэннага тэксту. Змена ролі чалавека прымушае задумацца пра зусім фантастычныя сцэнарыі. Узнікае адна правакацыйная думка для роздуму. Якая? Калі інструменты будуць так імкліва эвалюцыянаваць, ці далёка той дзень, калі ШАІ сам будзе падключацца да інтэрв'ю з карыстальнікамі. Машына будзе слухаць скаргі, аўтаматычна пісаць жывыя спецыфікацыі і ў тую ж секунду генераваць код. Ого! Свет, дзе машыны маюць зносіны наўпрост з машынамі пра спецыфікацыі. Так. Чи не застанецца тады распрацоўчыку роля простага назіральніка, які нават не чытае гэтыя выканальныя дакументы? Чым тады наогул будзе займацца інжынер? Гэта сапраўды магутнае пытанне, якое пакі застаецца адкрытым для ўсей індустрыі. Каб паглыбіцца ў тэхнічныя дэталі ўсіх інструментаў і ўбачыць поўны кантэкст, мы раім азнаёміцца з поўным артыкулам па спасылцы ў апісанні да гэтага выпуску.
Там ёсць шмат цікавых нюансаў, які мы не паспелі абмеркаваць. Таксама вельмі важна націскаць сердцейка на старонцы артыкулы. Такая зваротная сувязь дапамагае рабіць разборы яшчэ больш якаснымі. Падпіска на DataZen AI падкаст гарантуе, што вы не прапусціце наступныя даследаванні тэхналогій. Дзякуй усім, хто далучыўся да нашага аналізу сёння. Вялікі дзякуй. Заставайцеся цікаўнымі.